гэта, чакаць нейкіх пераменаў у так званых выбарах, якія будуць вот відавочна 13 верасня, так? Я думаю, не трэба, таму што калі б у нас былі выбары, а не выбары ў двукосі, то мы б даўно мелі іншы палітычны лад. Людзям абрыдла тое, што робіцца ў нас, але ведаеце, беларусы навучыліся выжываць за ўсё сваё жыццё нават у гістарычным плане, таму і тут выжываюць. Ну, я думаю, што добра, што ён гэта заявіў, таму што значыць, у парламенце пакуль што недастойныя людзі, а гэта ўжо, мне здаецца, важная заява. От я не хачу псаваць гэту справу. Я, як вы заўважылі, магчыма, ніколі не крытыкаваў нікога з тых, хто супраць гэтага палітычнага ладу. Это фактычна ўся апазіцыя. А вось такой індывідуальнай альбо местачковай дурноты, прабачце, у нас хапае. І колькі б я не гаварыў, што гэта дрэнна, ніхто не выправіцца, бо ўсе лічаць сябе вельмі разумным. Я б хацеў сказаць адно, што ёсць падставы аб'яднацца пад вельмі простымі заклікамі. Давайте зменім палітычны лад і абярэм парламент, абярэм, каб былі выбары. Неважна там, каго мы абярэм, таго, каго людзь будзе імкнуцца, і ён ужо вызначыць гэту палітыку. Але калі будзе абраны парламент, да гэтага часу не абіраўся ні адзін парламент, то гэта будзе змена палітычнага ладу. Калі ж будзе так, як вяшчае Ярмошына, што змены ўнесці немагчыма, што галасоў лічыць не будуць, як і не лічылі, так мне здаецца, каб яна была прыстойным чалавекам, то даўно павінна была падаць у адстаўку.